Сёння мы ў астравецкім раёне вельмі маляўнічыя мясціны, але куды не даязджаюць большасць турыстаў. Трокінікі, Варона, Быстрыца. Едемте. Сёння мы хочам паказаць вам тыя мясціны, дзе не прыязджае звычайны турыст. Мы ў астравецкім раёне, все мы ведаем і Гірвяты, Міхалішкі, ведаем астравецам, ведаем Варняны, але вот вельмі цікавае мястэчка, которое называется Трокінікі, некалькі кіламетраў ад Варняну. Тут знаходзіцца стары маёнтак такого роду Богуш Шышак. І менавіта тут у 1901 годзе нарадзіўся мастак вядомы Мар'ян Богуш Шышка, пражыў вялікае жыццё, 94 гады. Пачаўся тут его шлях, Вільня, Краков, ну а далей ужо і Лондон. Вот хочу звярнуць вашу увагу на гэты дом. Калі тут нарадзіўся Мар'ян Богуш Шышка, дом быў еще драўляны, такі фольварачак на тэрыторыі гістарычнай Віленшчыны. Але праз некалькі гадоў пасля гэтага уже гаспадары разбіраюць драўляны дом і будуюць каменны. І менавіта вот гэты дом з мансардамі, бачыце, з балкончыкам і застаўся тут у Трокініках. Вельмі прыязна, вельмі прыгожа глядзець, можна прыязджаць сюда ім любавацца. Ну і каля маёнтка знаходзіцца гаспадарчая пабудова, это ёсць канюшні, пабудаваная аж 1879 году, то есть ім 150 гадоў. І так, знаете, цікава, што сённяшняя функцыя этой канюшні это ёсць автосервіс. То есть даўней тут коні стаялі, а зараз тут стаяць жалезныя коні. Ось на што хацеў звярнуць вашу увагу. Гляньте, вот тут кладка, у которой вялікая колькасць палевых валуноў, так званы бутавы камень. Паміж гэтых валуноў такая тоўстая вапнавая рошчына, вапная известь. І вот далей бралі еще цёмныя каменні, білі іх, калолі на мяленькія кавалачкі, і вот гэтыя меленькія кавалачкі вставлялі сюды як такія разынкі, як такія ізюмінкі. І вось гэтая кладка вельмі папулярна ў другой палове 19 стагоддзя, можна бачыць і на Віленшчыне, асабліва шмат на Браслаўшчыне. Гэтая кладка называлася разынкавая кладка, ці па-іншаму ізюмінкавая кладка. Яшчэ колькі гадоў таму назад тут працавала вось гэтая трокініцкая школа. Інфармацыю даюць такое, што яна збудавана была яшчэ ў 1930-е гады за польскай адміністрацыяй, то есть так званая школа Пілсудскага. Што это такое? За польскай адміністрацыяй 20-30-е гады была такая задача паставіць такую сетку школаў, каб даць пачатковую адукацыю сялянскім, местачковым дзецям і так далей, то есть 4 класа адукацыі. І вот за 4 класы яны мусілі навучыць дзяцей лічыць, пісаць, чытаць, ну і асновы ідэалогіі. Там была і гісторыя там польшчы і так далей, і тому падобна. Шмат у каго, напэўна, бабкі да гэтай пары ўспамінаюць, узгадваюць, як яны вучыліся ў такіх от школах Пілсудскага. Зараз у гэтай сядзібе знаходзіцца бібліятэка. І што цікава, калі ты сюды заходзіш, то бачыш такую вінтавую лесвіцу, вітую, кованую. Это вот оригинальная лестница, которая засталась, еще захавалась еще с початку 20-го стагоддзя. Мар'ян, Манюсь, Богуш Шышка в этом доме живет недолго. У его таты с мамой были недобрые стосунки, в конце концов яны разводятся, и мама его увозит под Мядзі. Правда, калі пачынаецца Першая сусветная вайна, яны пераязджаюць у Вільню. І ось у Вільні ён 3 гады вучыцца ў Віленскім універсітэце на мастацтве. І, дарэчы, бярэць урокі у Фердинанда Рушчыца, вядомага мастака, а пазней яшчэ працягваць сваю вучобу ў Кракаве. Калі пачынаецца Другая сусветная вайна, 1939 год, ён у польскай арміі, ён трапляюць у палон, і всю вайну ён сядзіць у нямецкіх лагерах. А пасля вайны яго двоюродны брат Зигмунд Богуш Шышка, генерал арміі Андерса, запрашаюць яго ў Італію. Ён пераязджае ў Італію, а пазней его шлях уже ляжыць у Лондон, у Брытанію, і уже до конца свайго жыцця ён там жыве. Што цікава, Мар'ян Богуш Шышка, мастак, ён жаніўся на англічанцы, ее звали Сесілія Сондерс. Чым яна вядомая? Тым, што яна збудавала, адкрыла першы у свеце хоспіс. Дарэчы, у гэтым самым хоспісе ён размалёўваў сцены, там былі его карціны на рэлігіёзныя матывы. Ну і таксама ў гэтым жа хоспісе ён памірае у 1995 годзе. Вось тут у бібліятэцы ёсць копіі рэпрадукцыі карцінаў Богуша Шышкі. Дарэчы, на пачатку 2000-х гадоў сюды прыязджала Сесілія Сондерс, его супруга, і яна пакінула одну арыгінальную карціну, карціна Сонца, яна зараз знаходзіцца у бібліятэцы горада Астраўца. Але, напэўна, самае прыгожае месца гэтага маёнтка, ну, першае, это старая алея ліповая, по которой мы з вами ідзем, тут векавыя дрэвы, так густенька стаять, захаваліся. І вот калі вы идете по этой аллее, то вы упираетесь в гигантский дуб, а пазней нічога. Хадземте глянем. І вось, калі мы з вами стаім под гэтым дубам і ўзіраемся ўніз,
то бачым фантастычную карціну. Пад намі геалагічны разлом, помнік прыроды, то есть была тэктанічная праца зямлі, і тут фактычна разламала плато. І вы глядзіце ўніз, там 40 метраў ўніз ёсць такі спад, абрыў, нейкая рачулка працякае, а далей грунт зноўку паднімаецца, і вот уже супразлеглая частка, там уже растуць дрэвы, там плато працягваецца. А паміж лесам і знамі разлом у Трокініках. Ну а ў некалькіх кіламетрах ад Трокінік не прамяніце, заедзьцеся вёска Варона. Вось тут, в этой самой вёсцы Вароне, на могілках стаіць касцёл святого Георгія, святого Юрыя, як бы па-іншаму, што адно і тое ж. Знаеце, вельмі вялікія спрэчкі ідуць наконт таго, калі ён все ж таки быў збудаваны. Ёсць дадзена, што 18 стагоддзе, як бы, ёсць дадзена іншае, ну, але як бы все больш прыходзіць да меркавання, што это все-таки 1630-е гады, і калі гэта так, то это самы стары аб'ект сакральны Астравецкага района. Гэта святыня, гэты храм быў збудаваны як кальвінскі збор, як пратэстанцкі храм. Нагадаю, што в 16 стагоддзе на нашых землях вельмі актыўна пайшоў рух рэфармацыі. У 1553 годзе Мікалай Радзівіл Чорны публічна выступіў, сказаў, што ён пераходзіць на бок рэфармацыі. Роды, сем'і, которые его падтрымліваюць, ідуць разам за ім. І вот 1550-е, 60-е, 70-е гады – гэта час, залаты час рэфармацыі на землях Великого княжства Літоўскага. Але в 1569 годзе подписывается Люблінская унія, і вот в 569 годзе сюды прыязджаюць монахі-езуіты каталіцкія. І з гэтага пачынаецца ўжо новы рух супраць, рух контррэфармацыі. Вот это, сколько там, под 15 человек монахов на чале с Петром Скаргай приезжают сюда, в этот край, и за несколько десятков годов яны смогли стварыць такую систему и адукации, и працы с элитами, что поступово уже 17 стагоддзе становится часом контррэфармацыі. Але все ж таки в 17 стагоддзе отдельные святыні пратэстанцкія ще будуюцца на наших землях, як то Смаргоні, як то Жодзішкі і як то вот Варона тут у Надвілейскім краі. Калі вот то, что это пратэстанцкі храм, святыня будавана в стиле Ренесанс, можна, ну, как бы, знаете, у параўнанні глянуць. Вот гэта ёсць фасад святыню у Вароне, а вось так выглядае святыня у вёсцы Рыконты пад Вільняй. Згадзіцеся, фасады і ввогуле прынцып будаўніцтва вельмі падобны. Але калі ў 1630-е гады збудавалі як пратэстанцкую святыню, на канцы 17 стагоддзя уже аддаюць католікам. І это становіцца каталіцкай святыняй, каталіцкі касцёл. Гэты касцёл ідзе праз стагоддзе, за савецкім часам его зачынілі. Тут был, знаете, страшэнны развал, все интерьеры были знищены, страха рухнул, тут просто стояли стены, тут просто был жах. Но але с 90-х, 2000-х годов идет ремонт, и на сегодняшний момент святыня есть адноўленая. Приезжайте. Вот тут на Віленшчыне нередко можно сустрэць такие архаичные хаты. Это живы музейный экспонат. Гляньте, и он как бы горизонтально вздолж дороги и выносится ганок. То есть и от ганку на один бок, и на другие. Вот такая вот форма домов, где жила шляхта. Ну і трэцяе месца, у 7 кіламетрах ад Вароны знаходзіцца вельмі атмасферная вёска Быстрыца. Мало того, что тут как бы такая, знаете, цікавая забудова, старая, драўляная, старасветская, у цэнтры стаіць таксама яшчэ касцёл 1770-х гадоў, збудаваны ў стылі віленскага барока. Дарэчы, Быстрыца вядомая з 1390 году, і звязана это з тым, што калі Ягайла хрысціў гэты край, племя Літва в хрысціянства па каталіцкай традыцыі у 1387 годзе, праз 3 гады пасля гэтага тут у Быстрыцы з'яўляецца адзін з першых каталіцкіх прыходаў. І цікава, што Быстрыца было мястэчка на тракце на Вільню з Полацка, і яна трапляе на карту Томаша Маковскага 1603 года. То есть мястэчка было реальнасцю. І вот этот Быстрыцкі касцёл, который за моей спиной, ён з'яўляецца уже на базе старога, згніўшага, драўлянага, 1770 года его будуюць. Правда, пасля паўстання гэта уже становіцца праваслаўная царква. А калі ўжо ў 21 годзе сюды прыходзіць польская адміністрацыя, это ўжо становіцца каталіцкі касцёл. Ведаеце, вот такі феномен. Блізка стаяць Ашмянскі і Астравецкі раёны. Но Ашмянскі раён – это вот трасса на Вільню, і таму я так разумею, што за савецкім часам вельмі сурова глядзелі за рэлігіяй, за святынямі, таму шмат такія церквы касцёлы пазакрывалі, пазносілі. А в Астравецкім раёне як бы суседні, но он трошки на отчыбе, в лесным краю, глухамані, і шмат якія святыні атрымалася адстаяць савецкім часам. Яны не зачыняліся, тут не рабілі ні склады, тут не рабілі ні фабрыкі. Вот нешта падобна было і ў Быстрыцы. І як прыемнасць, на ўскрайку вёскі Быстрыца працякаюць вілі, ці як мясцовыя кажуць, вялля. Тут широкі прастор ракі, тут
маляўнічыя высокія берагі, сасновы, хваёвы лес, так што калі вы сюды прыедзеце, не пашкадуеце.